У Новагрудскім раёне з'явіўся памятны знак у гонар святога роўнаапостальнага князя Уладзіміра. Новы аб'ект усталяваны ў вёсцы Кашалёва. Памятны знак быў адкрыты і асвечаны ва ўрачыстай абстаноўцы. Як было адзначана на цырымоніі, узвядзенне знака з'яўляецца сімвалічным жэстам і адным з першых мерапрыемстваў, прысвечаных святкаванню 700-годзя Навагрудскай епархіі. Неабходна адзначыць, што работай па ўстаноўцы памятнага знака займаўся настаяцель прыхода Навагрудскага храма ў гонар абраза Божай Маці «Неспадзяваная радасць» протаіерэй Аляксандр Шыш. Добраўпарадкаванне тэрыторыі вакол знакавага для горада месца правялі мясцовыя жыхары. Аўтарам праекта памятнага знака выступіў студэнт архітэктурнага факультэта БНТУ Глеб Зубрык. Дададзім, што гэта першы самастойны архітэктурны праект навагрудчаніна. У будучым малады чалавек мае намер пабудаваць на сваёй малой радзіме храм. Увогуле асвячэнне памятнага знака ў гонар святога роўнаапостальнага князя Уладзіміра адна з першых падзей з нагоды 700-годзя Навагрудскай епархіі. Як запланавана, да святочнай нагоды ў раёне пройдзе шэраг тэматычных мерапрыемстваў.